Ад прыгожай прычоскі і манікюру да звычайнай чалавечай увагі і разумення. Словам, усё, што трэба для так званых моцных мам. Незвычайны сацыяльны праект для мам дзяцей з асаблівасцямі развіцця прэзентавалі ў Гомелі. «Мы, як усе» – такую назву атрымаў праект. Яго стваральнік – сацыяльна-дабрачынная установа «Свабодная прастора». Якая ж ідэя і ці ёсць ужо вынікі, даведвалася Ірына Драбышэўская. З папялушкі ў прынцэсу, з вечна занятай мамы ў шчаслівую. Такія мэты дабрачыннай трансфармацыі для так званых моцных мам, якія выхоўваюць асаблівых дзяцей. Стваральнікі дабрачыннага сацыяльнага праекта установа «Свабодная прастора». Добрую ідэю увасабляць пачалі крыху больш за месяц таму. Вынік надзвычайны. Ужо звыш 200 жанчын сталі больш шчаслівымі. Аўтары ідэі – 3 маладыя мамы. Што ёсць жаночыя праблемы і што дапаможа іх вырашыць, ведаюць як ніхто. Потому что мы такие же мамы. У нас тоже особенные дети, у наших волонтеров, у нас. Мы вообще, в принципе, вот втроем начинали. Вот. Ну, а потом нас поддержали люди. Мастера поддержали, очень много мастеров поддержали на самом деле по городу Гомелю. Мы не ожидали. Удзельніц праекта дапамагаюць знайсці і аб'яднаць соцсеткі. Здзяйсняць дабро выклікалася цэлая каманда б'юці-майстроў і ўладальнікаў салонаў прыгажосці. На дадзены момант іх ужо больш за 50. Забыцца пра справы надзённыя і стаць хоць крышачку шчаслівей мамам яны дапамагаюць бясплатна. Сацыяльная каманда распрацавала для жанчын цэлы спектр радасных мерапрыемстваў. Гэта і паходы ў салоны прыгажосці, і на мастер-классы, можно и у театра. Я неравнодушна к деткам, которые с ограниченными способностями, поэтому я просто от всей души оказываю свои услуги. У меня в клиентах уже есть такие мамы. Выделяю несколько окошек в месяц для мам, для детей. Я оказываю эти услуги бесплатно, потому что мне так хочется, мне это приятно. Я считаю, что добро – это спасет мир. Адна з падзей у жаночай супольнасці зараз – гэта прэзентацыя праекта. Яна ўключае гульні, віктарыны, танцы і шмат смачнага. Усё ад неабыякавых спонсараў. Падтрымалі праекты гомельскія пісьменнікі. Паэт Васіль Кузняцоў, натхніўшыся цудоўнай ідэяй, напісаў для маці з асаблівай місіяй гімн. Па задумцы стваральнікаў дабрачыннага праекта пашырыць гарызонты. Ірына Драбышэўская, Васіль Асіпцоў, тэлерадыёкампанія «Гомель».